Беларускія казкі. Ну што там можа быць цікавага? Коцікі-лісічкі, гэта ж для дзетак, праўда? А што, калі я вам скажу, што не заўжды для дзетак? А калі нават і для дзетак, то па сучасных панятках нармальны такі контент 18+. Адрэзаная галава, садраная па-жывому скура, паяданне мазгоў, а яшчэ оргі, гарэлка і золата. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне вепрука». Сёння пра сапраўдныя беларускія казкі. Пра тое, што ў дзяцінстве нам не распавядалі, а вось нашым пра-пра-бабулям, верагодна, распавядалі. Таму і захавалася яно ў этнаграфічных зборніках, а не ў аддзелах дзіцячай літаратуры. Карацей, сядайце зручней, буду вам казкі баіць. Пагналі! Героі шматлікіх казак сапраўды звярушкі. Воўк, ліса, заяц, мядзведь, пчала, свіня, баран і так далей. Кожная жывёлка мае свой характар. Насамрэч, гэта чалавечыя тыпажы. Воўк заўжды галодны і злы, але даверлівы. Мядзведь самы дужы, але не самы разумны. Лісенька хітрая і падступная. Вось казачка «Лісічка, сястрычка і воўк». Воўк лезе да лісы, каб тая дала чаго паесці. А калі ўжо зусім задзяўбаў, ліса ўзяла цеста і ліжа. «Што там у цябе?» – пытае воўк. «Я ем свае мазгі. Калі хочаш есці, разганіся галавой, у сасну разбі галаву і ясі». Воўк так і зрабіў, бедалага. А сканчаецца казка прыўкрасна. Ліска, убачыўшы, што воўк забіўся, пайшла, з'ела ўсе мазгі ваўка, ды і схавалася ў нару. Малайчынка, праўда? Адстаяла свае асабістыя межы. А вось леў, нячасты персанаж беларускіх баек, і гэтаму ёсць тлумачэнне. Нейкі добры чалавек пачаставаў льва цэбрам пойла, мёд з гарэлкай. Леў адключыўся, а чалавек тым часам паздзіраў яму скуру на лапах па калені. Леў працверазеў і ўцёк да таго краю, дзе хмелю няма. Вось і няма ў нас львоў. Вывеліся, а хмель застаўся. Мараль простая: алкашка – зло. А вось казка «Каток, пеўнік і ліска». Мілата. Жылі сабе ў хатцы коцік і пеўнік. Ліска пеўніка хоча з'есці, таму, калі каток звалівае, прыходзіць і пеўніка крадзе. Каток яго ратаваў, а раз не ўратаваў. Ліса знесла пеўніка да сябе дадому. Кот не дурак, узяў пушку, прыйшоў пад ліскін дом і спявае. Аўліскі, аўліскі, новы двор. Трой дочек на выбор. Ліскіны дочкі, канешне, заўважылі. Ах, матко, як хтосьці хораша грае. Пойдзем паглядзімо. Дочкі выйшлі глядзець, а коцік пушкаю па іх забіў, побач палажыў і зноў грае. А лісіца кажа: ай, падла, не ідуць есці. Узяла дубца, выйшла, а коцік і яе забіў. Увайшоў у хатку да пеўніка і сталі жыць удвух, у лісіцы у хаце. Парам-парам-пам. Так коцік не толькі ўратаваў свайго другана, але і вырашыў кватэрнае пытанне. А вось яшчэ казка. Як ліска чалавека ад смерці збавіла. Аднаго разу гараў сабе чалавек пад лесам. Да яго выйшаў мядзведь. Я цябе з'ем. Дзядзьку таго, канешне, ратуе ліса, якая валодае гіпнозам. І вось ужо мядзведь сам просіць раскраіць яму сякерай галаву, каб мазгі выйшлі. Калі ласачка, але гэта не ўсё. Чалавек аказаўся з гнільцой, так скажам. У якасці ўзнагароды даеліся мех, а там сабакі. Ліса яго адчыняе, сабакі яе гоняць і з'ядаюць. Сканчаецца казка так. Елі, аж з'елі і аблізаліся. Лісенька добрая, а мужик сапраўдны аб'юзер. Усё як у жыцці. Да звярушак мы яшчэ вернемся. Але як там людзі пажываюць?
Самы папулярны казачны сюжэт – гэта файт паміж хітрым селянінам і панам. Як у казцы «Пану навука», казка, запісаная на Мазыршыне, ўсходняй Палесе ў 1911 годзе. Каб вы не сказалі, што гэта я сама ўсё прыдумляю. Пачатак маляўнічы. Слухайце, бо, скажу вам не казку, а шчырую праўду. Вы таго не памятаеце. Не вельмі даўно тое было, яшчэ за паншчыну. За паншчынаю было добре, калі трапляўся добры пан. Было так добре, што не трэй паміраць. Добры пан даглядаў сваіх мужикоў, як родны бацько. Але где трапляліся такія добрыя паны? Больш былі не паны, а звер'ё паганае. От як трапіцца такі паганы пан, та хаць лажыся, ты памірай. Кароч, быў сабе пан нядобры, а дакладней жывадзёр. Людзей лічыў горш за сабак. А што ён вычвараў над маладзіцамі да дзеўкамі, дак сорам і казаць. Ну і вось з'яўляецца народны герой Рымша, першы беларускі партызан, бо жыве ў лесе ў нейкай нары. Ён раз-пораз ловіць пана то на дарозе, то ў лазні, то ў палацы, прывязвае яго да чаго-небудзь, ды здзірае з яго скуру. Рымша запхаў пану мохам рот, дай давай перэсціць, пачом папала да прыказваць, каб больш не здзекуваўся над людзьмі. Біў Рымша пана, чуць на смерць не забіў, да так і кінуў прывязаным к хвоі, бы падло. А паколькі ў казцы яно паўтараецца цыклічна некалькі разоў, то ў пана урэшце здароўе не вытрымала, а сам Рымша стаў легендай. Збіў Рымша пана на горкае яблыко, забраў усе грошы, да і пайшоў сабе ў лес, у сваю зямлянку. Кажуць, потым Рымша многа добра рабіў людзям. Яшчэ да тых часу у цёмным лесе сярод балота стаіць гара. Яе называюць Рымшаваю гарою. Толькі што Рымша беларускі Робін Гуд. Грошы бедным не раздаваў, а пакідаў сабе. Дарэчы, казка скончваецца тым, што на той гары людзі дасюль шукаюць нычку першага беларускага партызана Рымшы, бо там жа панскія грошы. Але не ўсе паны кепскія. Вось вам казка пра жаласлівую пані. Нармальны такі вясковы порны сюжэт, проста калігула на сяле. Гісторыя пра жаласлівую пані як серыял на шмат сезонаў. Ад пачатку там шмат персанажаў. Паны, хурманы, гарапашцы, свінапасы, але ўсе мруць. Хто сам, каго пранцы з'ядаюць, сіфіліс. Урэшце з'яўляецца паненка, але некая дзіўная, з прыдур'ю. А выяўляецца яно, калі да паненкі пачынаюць ездзіць жаніхі. Ездзіць у залёты к гэтай паненцы, але нічога не парадзіць, бо спадабаецца ёй паніч, пагаворыць яна з ім, усё добра. Але як памацае яго, да знойдзе ў парткох, да так і прагоніць. От ты пайшла прачутка, што тая паненка шукае такога жаніха, каб у яго нічога не было ў парткох. Ужо званочак, нешта тут не так. Але вось знайшоўся нейкі камысар і едзе да яе. Заходзіць у пакоі, а там поўна гасцей. Усе пані і паненкі. Усе паскідалі сукні, расплялі косы, да так голы ходзяць па пакоях. От пайшоў камысар далей шукаць паню. Усунуўся ён у другую станцыю, аж там цэлая чарада голых хлопцаў, а паміж іх трэцца і сама пані, вішыць, смяецца, бегае за тымі мужчынамі, да наровіць абсечым крапівое сарамаценне. То бок пані аказалася весёленькая. А ўвесь гэты сейшн – гэта ейны імяніны. Ага. Дарэчы, калі вы азначаеце свае імяніны падобным чынам, пішыце ў каментарах. Мы за вас парадуемся. Ну і далей той камысар ідзе ў сад. А там
А там яна вялела сагнаць з сяла маладых мужчын і жанок да дзевак, напаіла іх гарэлкаю, наняла музыку і зрабіла забаву. Панапіваліся усе, а потым паскідалі адзежу, да бый паны, давай гайсаць пасаду ды валяцца ў кустах ды на траве. Тым часам паны і паненкі выбеглі з пакоя ў сад, да і памешаліся з мужикамі ды мужычкамі. Ночка была летняя, теплая. І так да самай раніцы. Карацей, камысар застаўся. Ну а дзе ён яшчэ такое ўбачыць? Але на гэтым не ўсё. Бо пані жаласлівая. Сяляне ў яе пухлі з голаду, а яна даглядала коцікаў, сабачак, старых коняў. Збудавала ім цэлыя харомы. Бабы тых катоў даглядаюць, чэшуць ды кормяць сваімі грудзямі, нават мёртвых. А пані была такая жаласлівая над катамі ды сабакамі, што часам з маладзіц да з дзевак шкуру здзірала, калі яны нядобра даглядалі таго жывёла. Вельмі яна карала тых маладзіц, што шкадавалі сваіх дзяцей і ўкрадкі кармілі іх сваімі цыцкамі, а не катоў ці сабак, як велела пані. Так от якая была то жаласлівая пані. І вось фінал гісторыі. Забраўся ў той двор нейкі шалёны кот. Кручаны, заразіў іншых. Ну і вуаля, прыйшоў маладзік, усё гэтае звяр'ё шалела і загрызла пані. Але і шмат людзей таксама пагрызла. Заразіла шаленствам. Пачаўся зомбі-апакаліпсіс. Па-мойму, гатовы кінасюжэт. А як вы думаеце? Пішыце ў каментарах. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для донатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй. Пагналі. Ішоў бай па сцяне ў чырвоным жупане. Баяць далей ці не? Калі баяць і хочаце далей, то напішыце ў каментарах, бо я шмат чаго не паспела распавесці. Пра папоў, пра маскалёў, пра конскую галаву, пра тое, хто ж такі Іван, сучкін сын. Але давайце апошнюю казачку. Чалавечы розум. Сабраліся воўк, мядзведзь і дзік. Кажуць, усё ў нас ёсць, толькі розуму няма. Пайшлі прасіць у чалавека. Пайшоў воўк. Чалавек яго падманывае. Той павесіўся. Пасля чалавек сам прыходзіць у лес да мядзведзя з дзіком. Сварыць іх між сабой. Мядзведзь забівае дзіка, каб зрабіць з яго каўбасу. Ну а ў фінале мядзведзь сябе сам прывязвае да асіны, чалавек яго забівае сякерай. Здаецца, дзе тут мараль? Навідавоку. Вось ён. Чалавечы розум, а чалавек самы драпежны і небяспечны звер. Як вам? Дарэчы, а як думаеце, навошта падобныя казкі выдумлялі і распавядалі нашы продкі? Для смеху? Ці гэта ўсё ж народная педагогіка? Пішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.